Температурны рэкорд 26 чэрвеня быў перакрыты на метэастанцыі Магілёў. Максімальная тэмпература ў гэты дзень дасягнула адзнакі ў плюс 31,6 градуса. Дагэтуль максімальная тэмпература 26 чэрвеня складала 30,1 градуса. Яна была зафіксавана ў 1979 годзе. Што да тэмператур гэтага тыдню, краткачасовая прахалода прыйдзе на Магілёўшчыну і, як прагназуецца, ўжо ў другой палове панядзелка. У абласным гідраметэацэнтры паведамілі актыўны атмасферны фронт, які перамяшчаецца з Мінску, прынясе з сабой навальніцы, ліўні, нават град і парывы ветру да 20 метраў у секунду. У аўторак спёка спадзе, па вобласці ў дзень чакаецца максімум да 26 градусаў. Ізноў ліўні і небяспечныя метэаз'явы. З серады тэмпература паветра зноў пойдзе ў рост. Да канца тыдню кароткачасовыя дажджы і да 30 градусаў, вышэй за нуль.